сядайце ўсе ў радочак. Вось так, малайчынкі якія. О, прывітанне, сябры. А вось цікава, як гэта быць цацкай? А, вось бы хоць разок паспрабаваць. Што цацкі робяць? Просто сядзяць і чакаюць, пакуль з імі пагуляюць. Так любы можа. О, а давайце я буду нібы цацка. Ды яшчэ такая, што ўмею і гаварыць, і рухацца. Усё. 3, 4, 3, 5. Буслік хоча цацкай стаць. Добры вечар, дарагія дзяўчынкі і хлопчыкі. У мяне сёння быў такі цікавы дзень, такі дзень. Зараз раскажу. А дзе буслік? А вось жа ён. Буслік, касмічнае прывітанне. Што з ім? Напэўна, ў навушніках музыку слухае. Не, навушнікаў няма. Буслік, што здарылася? Цацачны буслік гуляць гатовы. Ой, што гэта з ім? Буслік, што здарылася? Паўтараю для тых, хто не чуе. Цацачны буслік гуляць гатовы. Ды я пачула і ў першы раз. Я не разумею, чаму ты такі. Таму што цацачны. Чакай, ты гэта сур'ёзна? Вельмі сур'ёзна. Ты хочаш сказаць, што пакуль мяне не было, нешта здарылася? Так, цяпер я... Ой, буслік, механічная цацка. Зразумела. Цябе хтосьці зачараваў? Я сам сябе зачараваў. Ого, як гэта? У цябе ёсць нейкая чароўная рэч? Пакажы. А, куфэрак дзядулі дабрадзея без дазволу браў. Не, не браў. Хм. Тады нейкія чароўныя словы ведаеш? Ведаю. О, а навучы мяне. На маёй планеце пра чарадзейства ніхто не чуў. Я навучуся і ўсіх здзіўлю. А ты не баішся, што таксама цацкай станеш? Не, вучы. Будзем удваіх з табой механічныя. Клас, тады паўтарай. Угу. 3, 4. 3, 4. 3, 5. 3, 5. Эліна хоча цацкай стаць. Эліна хоча цацкай стаць. Ой, што здарылася? Ой-ой-ой-ой. Гэта ж не сапраўдны чароўныя словы, Эліна. Ой, я ж панарошку ўсё. Ты жартуеш? Лялька Эліна не ўмее жартаваць. Не, скажы, што ты жартуеш. Не палохай мяне. Лялька Эліна не ўмее жартаваць і палохаць. А што ты ўмееш? Эліна ўмее толькі гуляць. Ну, хопіць ужо. Што хопіць? Не разумею ваш запыт. Паўтарыце запыт. Хопіць дурэць, кажу. Эліна яшчэ не пачынала дурэць, а вось зараз пачынае. Ты чаго? Не трэба, калі ласка. Ну як, весела? Не. Няўжо на яе сапраўды тыя выдуманыя словы падзейнічалі? Можа таму, што яна інапланецянка? Жах! І што цяпер рабіць? У што будзем гуляць? Ні ў што не будзем. Будзем думаць, як цябе расчараваць. Давай гуляць. Не хачу. Давай гуляць. Я ж сказаў, не хачу. Мне не да гульняў. Давай гуляць, давай гуляць, давай гуляць, давай гуляць. Ну, добра, добра, будзем гуляць. Я, здаецца, прыдумаў, што. Паўтарай за мной. 3, 4. 3, 4. 3, 5. 3, 5. Эліна хоча зноў дзяўчынкай стаць. Не, Эліна не хоча стаць дзяўчынкай. Эліна будзе цацкай. Гуляць, гуляць, гуляць. Не, што я дарабіў? Як цяпер быць, бедна Эліна? Гуляць. Ой, здаецца, я перастаралася. Музыка да слёз давяла. Ну, як не навучуся гэтым правілам паводзін на зямлі? Ой, што рабіць? Буслічак. Не чапайце мяне. Ну, буслічак. Пакіньце мяне у маім горы. Я Эліну зачараваў. І цяпер яна назаўсёды лялькай застанецца. Да не, са мной ўсё ў парадку. Што? Эліна, гэта ты? Я. Звычайная? Самая звычайная. Паглядзі, жывая і здаровая. І ты не ператварылася за мяне ў ляльку? Не, я жартавала, як і ты. Не,
Я не так, я понарошку, а ти так, що я повірив і наполохався. Ну, пробач, я постараюся більше нікого не полохати. Да уже, коли ласка, постарайся. Обіцяю. Ну що, мир даруєш мені? Дарую. Дякую. Як я рада, що все добре. І я так само. Ой, я забылася розказати. Я сьогодні стільки цікавих мультиків погляділа. Де? Мені сябар у облако закинув. Ух ти, здорово! Я б так само хотів на таким облаку сядіть і мультики глядіть. Да коли ласка! Хочеш, я зараз просто покажу тобі той, який мені більш за всіх сподобався. Питайся, відомо! Тоді давай глядіть, і ви, сябри, долучайтеся. Ну як, сподобався тобі мультик? Вельми дякую. А много ще у твоєму воблоку єсть? Скільки хочеш. Тільки глядіть ми їх будемо не сьогодні. А коли? Завтра. Бо зараз час кластися спати. Ну добре. Час так час. Сни так само цікаві бувають. До побачення, сябри. Доброї зорної ночі вам, дівчинки і хлопчики. Баю-бай, баю-бай, разом з нами.